освятляем, костел ягоное тело, нас духом своим ягнаем. Абба, Ойче, Абба, Ойче. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. Щиро вас вітаю, дорогі брати і сестри. У неділю, у День Господній, призывали мы нашего Отца, повторяли гэтыя словы падчас спеву «Абба, Ойча». Гэта тыя словы, якія праз нас можа выказаць толькі Дух Святы. І толькі дзякуючы Езусу Христу, які прыйшоў, каб нам аб'явіць, якім ёсць Айцец, і якімі нас Ён бачыць, мы можам так усклікаць. Мы маем да гэтага права называць Бога сваім Айцом. І сёння мы працягваем ісці за Христом па Галілеі. Мы таксама сёння працягваем трываць на гэтай галілейскай гары, на якой Ён прапаведуе і тлумачыць нам нашае жыццё, тлумачыць нам, кім ёсць Бог, тлумачыць нам, што нам сёння рабіць. І з вялікай радасцю гэтую літургію мы распачынаем, каб перажыць яе разам з Христом, каб адкрыць наноў усё тое, што схавана ў глыбінях нашых сэрцаў. Гэтую святую імшу цэлебрую за усіх нас, за нашу парафію, за кожнага парафіяніна і парафіянку. Асабліва памятаем пра тых, хто найбольшым чынам патрабуе нашай малітвы сёння, за ўсіх церпячых, самотных, тых, хто трывае, можа, ў цемры і шукае Бога. На самым пачатку усвядомім сабе нашу грэшнасць, усё тое, што нас аддаляе ад Бога. Запросім Яго ў нашыя сэрцы і папросім прабачэння за нашыя грахі. Спавядаюся. Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Там прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала нам
Помолімся. Боже, добрый Ойче, аховай заўсёды сям'ю Твоих верных, атуляй нас сваёй опекой, бо ўсю надзею мы ускладаем на нябесную ласку, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Дзяліся з галодным хлебам сваім, пускай у дом бедных вандроўнікаў. Калі ўбачыш голага, апрані яго, і ад роднага свайго не хавайся. Тады зязяе, як золак, святло тваё, і хутка з'явіцца тваё аздараўленне. Справадлівасць твоя пойдзе перад табою, а слова Пана будзе суправаджаць цябе. Ты будзеш клікаць, і Пан выслухае. Попросіш дапамогі, і ён адкажа: вось я. Калі ты скінеш сябе ярмо, перастанеш пагражаць пальцам і гаварыць беззаконне, калі аддасі галоднаму свой хлеб і душу гаротніка насыціш, тады заззяе ў цемры твоё святло, і змрок твой будзе, як поўдзень. Гэта Слова Божае. Узыходзіць у цемры, як святло для праведных. Узыходзіць у цемры, як святло для праведных. Узыходзіць у цемры, як святло для праведных. Ласкавы, милосердны, справедливы, счастливый человек, який милосердный и позичає, який справедливий веде своє справи. Узыходить у темры, як святло для праведных. Он не похиснется николи, у вечной памяти будет справедливый. Он не побоится дренной новины, моцное сердце его, якое сподяется на Пана. Узыходить у темры, як святло для праведных. Умацаланное сердце его не будет бояться, раскидал, раздал бедным. Справедливость ягоная отрывае навеки, моц ягоная узвысится у славе. Узыходить у темры, як святло для праведных. Читание першага послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Калі я прыйшоў да вас, браты, я не прыйшоў абвяшчаць вам сведчанне Божае узнёслым словам ці мудрасцю, бо я вырашыў не ведаць нічога між вас, апроч Езуса Христа, і то укрыжаванага. І я стаў перад вамі ў слабасці, і ў страху, і ў вялікім трымценні.
а слово маё і прапаведанне маё не ў пераканаўчых словах мудрасці, а ў выяўленні духа і сілы, каб вера вашая абапіралася не на чалавечай мудрасці, а на моцы Божай. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я святло свету кажа Пан, хто пойде за мною, буде мець святло життя. Аллилуйя! Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Вы соль зямлі. Калі ж соль страціць смак, то чым пасоліш яе? Яна ўжо ні на што не прыдасца, хіба што выкінуць яе вон на патаптанне людзям. Вы святло свету. Не можа схавацца горад, які стаіць на вяршыні гары. І, запаліўшы свяцільнік, не ставяць яго пад пасудзінаю, але на свечніку, і свеціць усім, хто ў доме. Няхай святло вашае так свеціць перад людзьмі, каб яны бачылі вашыя добрыя ўчынкі і праслаўлялі Айца вашага, які ў нябёсах». Гэта слова Пана. Як ужо сказаў на пачатку, працягваем мы трываць пры нагорнай пропаведзі Езуса Хрыста. Такая першая праграмная пропаведзь у Евангеліі паводле Матвея. І у мінулую нядзелю мы слухалі яе пачатак, памятаеце, шчаслівыя, убогія духам і гэтак далей. І яшчэ ў наступную нядзелю, такі спойлер, мы таксама яшчэ будзем пры нагорнай пропаведзі трываць, а там ужо далей Вялікі пост, там ужо іншая гісторыя пачнецца. Але яшчэ гэтым звычайным перыядзе мы вось так крок за крокам адкрываем для сябе таямніцу Езуса Хрыста. Мы адкрываем ягоную таямніцу, а ён перад намі адкрывае таямніцу нас саміх, кім мы ёсць. І як сёння мы можам пачуць, ён кажа, кім мы ёсць, адкрывае сэнс нашага жыцця. Все-таки не раз мы пытаемся саміх сябе і Бога, добра, калі пытаемся, які ёсць сэнс майго жыцця, дзеля чаго я жыву, дзеля чаго я працую, дзеля чаго я цярплю, чаму так адбываецца, як я не хачу ў маім жыцці, чаму я на многія рэчы не маю ўплыву. Таксама вельмі добра сённяшняе слово адказвае на пытанне, а чаму свет такі сапсаваны, а чаму свет у такой цемры ходзіць і патанае. Ёсць многа прыгожага ў гэтым свеце, многа цудоўных рэчаў, але думаю, што згодзімся, што і сапсаванасці, і цемры, асабліва калі паглядзім на сітуацыю, на напружанне, якое ў свеце існуе, то можам згадзіцца, што сапраўды многа гэтага. А калі азірнёмся трошкі назад, на 20-е стагоддзе, то хіба большай цемры у гісторыі чалавецтва і большай сапсаванасці не было, калі столькі людзей загінула, больш, чым за ўсе папярэднія вякі. Чаму так адбываецца?
Да, не раз люди пытаются, чаму вот Бог это все допускае. Сёння Христос не адказвае на вопрос на гэтыя пытанні. Ён працягвае гаварыць нам, кім мы ёсць. Мы, вучні ягоныя. І, каб нам гэта патлумачыць, ужывае двух вобразаў, двух такіх слоў: соль і святло. Соль і святло. Не раз мы чулі ўжо гэтае Евангелие, гэтыя словы. Сёння варта наноў іх для сябе пачуць. Я бы хацеў звярнуць увагу на такія тры думкі, якія вот у гэтым годзе я калі разважаў, так мяне найбольш так прыйшлі ў галаву, закранулі. Я раней гэтага не заўважаў. Бо не ведаю, як вы, раней, калі чуў, што Христос кажа: вы соль зямлі, вы святло свету. Неяк я так успрымаў, што гэта ўжо такі заклік быць такім апосталам у гэтым свеце, да, паказаць, асвяціць усіх, да, прыправіць гэтую зямлю. І ў нейкім сэнсе гэта так ёсць. Але вельмі хутка потым сустракаюся з расчараваннем. Бо нават часта і сам сябе там унутры асвяціць не магу, зразумець, што там адбываецца, да, і ці прыправіць нават, да, быць самім для сябе сведкам Бога не магу. Да, такое расчараванне прыходзіць. І неяк от мяне так закранула такое пытанне: а да каго Христос гаворыць гэтыя словы? Да каго? Глядзіце, гэта яго першая такая вялікая пропаведь. Ён прыходзіць на гэтую гару, да, і кажа: падыдзіце, да, падыходзіць да яго вучні ягоныя. Хто да яго падыходзіць? Гэта людзі, якія слухаюць яго там, не больш за пару месяцаў, напэўна, не больш. Гэта людзі, якія некаторыя першы раз яго слухаюць. Гэта не тыя апосталы, якія ўжо прайшлі з ім 3 гады, хадзілі па Галілеі, па Юдэі, уцяклі там з Галгофы, але потым Езус уваскросла, іх знайшоў, потым спаслаў на іх Духа Святога, і потым, вы ведаеце, сказаў: вот цяпер вы святло свету, да? Цяпер вы соль зямлі. Не, ён кажа гэта людзям, якія вот толькі-толькі да яго прыйшлі. Там хапала, это былі грэшнікі, это былі людзі, якія змагаліся са сваімі праблемамі, якія самі толкам не ведалі, чаго ад гэтага Езуса чакаюць, але прыходзяць да яго, і ён іх так называе: вы соль зямлі, вы святло свету. Вот неяк так падумаў, мне цікава стала, а што ў іх такое было, што Езус так іх называе? Што ён у іх бачыць? Некая такая думка суцешыла, да, троху так здымае, троху, можа, адказнасці такой у нейкім сэнсе на самым пачатку. Бо Езус кажа гэта, можа, авансам, можа, кажа гэта з якойсьці іншай нагоды, што яны проста прыйшлі да яго, каб яго паслухаць, што яны маюць шчырае жаданне, яны шукаюць Хрыста ў сваім жыцці. Яшчэ не ведаю, што гэты Христос куды іх павядзе, але гэтага Хрыста яны шукаюць. І гэта ўжо робіць ім смак. Яны ўжо святло свету, соль зямлі. Вельмі цікавая думка. Яна так неяк запрашае, думаю, нас вярнуцца да самых пачаткаў нашай веры. А чаму мы калісьці, можа, быў такі момант, калі мы прыйшлі ў касцёл проста для Бога, каб проста пачуць што-небудзь для сябе, каб проста пабыць з ім. Бо, можа, гэта думка больш для старэйшых людзей, бо так не раз па калядзе хаджу, ходзім з братамі, і людзі ўжо, якія трошкі пажылі, якія маюць дзяцей ці ўнукаў, што кажуць часта? Вельмі часта вельмі моцна расчараваныя і перажываюць. Чаму? Бо дзяцей не змаглі давесці да касцёла, ці вадзілі, ўсё хорошо было, а тут ужо нічога не можам зрабіць, ці ўнукаў, да, ці яшчэ каго. Ёсць такое расчараванне, чалавек такі сумны, і думае, што ён дрэнны хрысціянін, дрэнны веруючы, што нешта не так усё жыццё робіць. І бачыце, і самыя гэтыя думкі таксама забіраюць гэтую сілу, да, гэты смак гэтага жыцця. А сёння Христос да вас, такіх людзей расстроеных, да, кажа: вы соль зямлі, не страцьце свой смак. Глядзіце, соль і святло – гэта рэчывы статычныя. Яны проста ёсць і маюць у сабе сілу пэўную. Соль мае свой смак. Да? Яна проста ёсць з такім смакам. Ёсць святло, у часы Езуса святло даваў толькі агонь. Да? Сонца, агонь, ўсё. Яно таксама ёсць. Проста. І
вельмі часта мы мераем нашу дабрыню, нашу веру, наше хрысціянства па чым? Па тым, што мы зрабілі. Вот калі ўсіх дзяцей прывёў да касцёла, значыць, я хороший католік, да? Калі не прывёў, значыць, плохі. Да? Часто так думаем. Калі я і так сябе і ў многіх рэчах іншых ацэньваем. Калі там вот мяне паважаюць на работе, усе мне усміхаюцца, значыць, я хороший чалавек. Калі мне не усміхаюцца, да? Калі на мяне дуюцца, значыць, плохі. Бывае такая логіка ўваходзіць у нас. Але гэта ж зусім не так. Гэта зусім не так. Езус кажа, што сам у сабе ты маеш смак. Ты маеш гэтую сілу, гэты агонь. Ты яго маеш. І рэч не ў тым, сколькі трэба зрабіць, каго прывесці. А пытанне ў тым, вось ці ты ёсць святлом і соллю, ці ты не страціў гэты смак. Браты і сёстры, сёння Христос пытаецца ў нас, якія твае адносіны са мной? Ці маеш ты гэты пошук Бога ў сваім жыцці? Ці перажываеш ты радасць з таго, што яго знаходзіш, што ты можаш прыйсці і паслухаць яго слова, што ты можаш прыняць яго ў святой камуніі, што ты можаш выкрычыцца яму і ведаеш, што ён твой Отец, ён цябе слухае, што ты маеш супольнасць касцёла, што ты маеш вялікую сям'ю ва ўсім свеце. Ці бачыш ты гэта, наколькі ты адораны? Гэта ёсць твой смак. І от, напэўна, каб мы гэта перажывалі, от менавіта пакінулі бы на хвілінку хоць на пару дзён, можа, а лепш яшчэ на месяц ці на год справу збаўлення ўсіх сваіх дзяцей, унукаў, супрацоўнікаў, а проста паглядзелі толькі на сваё сэрца. Ці яно, вот, што ў ім? Ці яно цешыцца Богам? Ці яно шукае Бога? Вот, я думаю, што ўсё б стало на свае месцы. Тады нам ужо не трэба было б нешта прыдумваць, як каго прывесці. Прыйшоў бы момант, што на нас бы паглядзелі і сразу запыталіся, а чаго ты такі спакойны? Табе ж так цяжка жыць, у цябе ж там хваробы, у цябе выпрабаванні. Адкуль у цябе такі спакой? Чаму цябе вочы гараць? А бываюць такія людзі, самі ведаем. Штосьці от... І не трэба ім нічога гаварыць гэтым людзям. Яны нічога нам не гавораць. Проста мы глядзім на іх і хочацца інакш жыць. Сапраўды. Да, гэта ў многім можа праяўляцца. Такі прыклад можа памятаю з вучобы ў універсітэце. Памятаю, што у нейкім другім семестры у мяне была эканоміка. Я нешта так, я там цифры не надта люблю, там занадта займацца многа. Думаю, напэўна, гэта будзе скучна. Да? Так вот. А памятаю, што прыйшоў такі выкладоўца, што ён вельмі любіў свой прадмет, вельмі ім гарэў. Да? Ён нават заўсёды так пачынаў занятак і гаварыў ціхім голасам. У нас група была вельмі шумная, а ён так пачынаў сабе ціхенька гаворыць. І так гляджу, усе так паціхоньку суцішаюцца, да? І слухаюць. Ён умеў так это расказваць, таму што ён сам гэтым жыў, гэтым гарэў, вельмі класна мог тлумачыць. І чаму там у нас многа нулёў было на рублях, і там і іншыя рэчы. Мы сядзелі вот так, да, з такімі вачыма, і я сапраўды адкрыў, што наколькі эканоміка цікавы прадмет, неверагодна, сам для сябе, таму што знайшоўся чалавек, які гэтым жыў. Гэта просты прыклад, але тое самае з Богам. Калі мы хочам даць сведчанне, калі мы хочам прыправіць гэтую зямлю, каб яна не была такой сапсаванай, то першае, пра што трэба паклапаціцца, гэта пра сваё сэрца. Пра сваё сэрца. Толькі тады я змагу клапаціцца пра іншых. Толькі тады. Калі сам не перажываю сувязі з Богам, нічога не атрымаецца. Гэта будзе фарысейства, калі мы кагосьці будзем запрашаць у касцёл. І часта оно так ёсць. Часта яшчэ больш гэта людзей адталківае ад веры, бо мы ім кажам, прыйдзі да Бога. Чалавек глядзіць на мяне і кажа, калі это так мае быць, то лучше я куды-нибудь у іншае месца пайду. Потому што такі сумны, нешчаслівы, стомлены. Што толку? Да, бывае такое. Вот і сёння Христос што нам хоча сказаць? Першае, што не трэба заслугоўваць быць святлом ці соллю. Дастаткова таго, што ты прыйшоў да яго. Это ўжо важна. Першае, проста будь вучнем. Проста будь з ім. Всё, першае. А другое,
гэта злаві асабісты кантакт з Христом. Асабісты. Што для цябе? Кім ён для цябе ён ёсць? Гэтыя словы, якія я гавару, так на практыцы, чамусьці мне такое слово ў галаве ходзіць, вельмі важнае слово адарацыя. Вот як такая рада, як гэта зрабіць? Як свой смак зноў набыць? Як яго ўсвядоміць сабе? Мне здаецца, лепшай формы малітвы, чым адарацыя, напэўна, у касцёле у гэтым плане няма. Бо чаму адарацыя нас вучыць? Адарацыя гэта калі я прыходжу, станаўлюся перад Богам, ці тут у касцёле перад найсвяцейшым сакраментам, ці дома, магу перад абразом, перад крыжам, магу нават проста ні перад чым сесці і ўсвядоміць сабе, што Божа, ты тут, перад Богам. І гэта адарацыя. І проста падарыць Богу час, патрываць. Божа, станаўлюся перад Табою. Як мне спадабалася ў пятніцу на канферэнцыі пакутны брат Сергей сказаў, што адорары, што гэта да вуснаў перакладаецца, як такі пацалунак любові. Проста пабыць Богам, пацалавацца з ім. Сваёй прысутнасцю. Нічога не трэба рабіць. Глядзіце, я ўпэўнены, што адарацыя для беларусаў гэта вельмі цяжка. Бо мы людзі, якія, прынамсі, трошку старэйшае пакаленне, якія прывыкшы, трэба абавязкова нешта рабіць. Не можна марнаваць часу. Адарацыя гэта якраз такі школа траты. Я трачу час для Бога і нічога не раблю. Я проста ёсць з ім. І як у Евангелі Марка ёсць такое, што Езус паклікаў 12, першае навошта, каб з ім былі, і потым, каб магчы іх пасылаць, прапаведаваць і каб выганялі злых духаў. Але першае паклікаў, каб з ім былі. Калі ў нас няма гэтага, што мы з ім проста пабыць, браты і сёстры, які смак? Пра які смак можна гаварыць? Пра якое святло? Адарацыя. У нас многа цудоўных католікаў. Як ходзім па калядзе, сапраўды людзі цудоўныя, людзі з вялікім сэрцам, людзі, якія многа працуюць, многа змагаюцца, многа церпяць. І любяць наш касцёл вельмі моцна. Гэта я таксама адкрыў. Пра гэта яшчэ скажу, вынікі каляды праз пару тыдняў скажу. Але неяк дзіўна на гэтай калядзе я хіба 4 ці 5 раз сустрэў, што людзі так з чырвонымі ніткамі ходзяць, і такія цудоўныя людзі, вельмі зачлівыя. І неяк няёмка было нешта сказаць, але спрабаваў так скромненька, так, ведаеце, можа, чаму вы носіце гэтую нітачку, і людзі, хтосьці так тлумачыць, што так, ад всякага зглаза, хтосьці з блізкіх мне падарыў, тут яшчэ мой знак задзіяка, і такія рэчы, зноў паўтаруся. Цяжка быць соллю і святлом, знакам у часе, калі я прымаю іншыя духоўнасці, калі ўваходжу ў ментальнасць гэтага свету, якая не спадзяецца на Бога, а на што заўгодна. А яшчэ горш, калі прымаю духі, якіх не ведаю, якія паходзяць з усходніх нейкіх духоўнасцяў. Гэта пра што паказвае? Гэта паказвае, што можна быць цудоўным чалавекам, многа працаваць і змагацца, але першае, чаго патрабуе нашае сэрца, гэта таго, каб проста пабыць з Христом. Браты і сёстры, прашу звярнуць увагу на гэтае слово проста. Проста пабыць з ім. Пабыць перад ім. І да гэтага запрашаю вас, каб адкрыць свой смак перад яго абліччам. Бо мы самі смак не робім. Ён можа яго ў нас учыніць, акрэсліць яго. Таму да гэтага сябе і вас запрашаю. Амен. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якого ўсё сталося. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збавлення,
укрыжованы так само за нас, при Понским Пилате, был замучены и похованы, и на третий день воскрес, погоды Писания, и взошел на небо, сядись праворучка Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померных, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, як из Отца и Сына походить, якому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, які промовляв праз пророку. Веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и уважаю воскрешение померных и життя вечного в будущем свете. Адораныя надзея і вечнага жыцця, узнясём нашыя малітвы да Бога, які прагне шчасця ўсіх людзей. Молимся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям надзею збаўлення. Цябе просім. Молимся за тых, хто кіруе народамі, каб яны клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Цябе просім. Молимся за моладзь, якая удзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць лепш пазнаць Хрыста. Цябе просім. Молимся за тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сабе і ў сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Цябе просім. Молимся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Молимся аб здароўі, Божым благаслаўленні апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны, Паўла і Ванды. Цябе просім. Молимся аб жыцці вечным для памерлай Ядвігі. Цябе просім. Молимся за нас, тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым Слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Просім Цябе, Пане, выслухай нашыя просьбы і учыні, каб мы умелі прыняць Тваю дапамогу і дзякаваць Табе праз Хрыста, Пана нашага. Святый
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих, благослови и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костюлу Святому. Пане наш Божа, Ты стварыў хлеб и вино, каб яны падтрымлівалі нашее зямное жыццё. Учини, каб яны стали для нас сакраментом, які дае жыццё вечнае. Праз Христа Пана нашага. Пан з вами. У гору серці. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ад Цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па сваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе. Каб ад Твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі Цябе ў Тваіх справах праз Христа Пана нашага. Таму з усімі анёламі Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосана на вершине, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Богонесу, признаем Твое
Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе браннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які нас учыніў дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Ойча наш, который уступил, святится имя Твое, приди благодатство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Вось Езус Христус, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету,
Шчаслівыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўленая душа. Няхай славяць Пана за міласэрнасць ягоную, за цуда яго для сыноў чалавечых, бо ён наталіў са смяглую душу, а душу галодную напоўніў добром. Cienie
кожний день Твое спасение. Помешал я, не предаю. Боже мой, Ты радуешь меня. Тени Твои крылом хорошо мне. Боже мой, Ты радуешь меня. Тени Твои крылом хорошо мне. Завсёды буду с певом славить Твою милосердность, Боже. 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 Молимся. Милосердный Боже, Ты дозволяешь нам споживать один хлеб евхаристичный и пить з одного келиха. Просим Тебе, да поможи нам жить так, каб мы з'єднаныя ў Христе з радостью служили справе збавлення свету. Праз Христа Пана нашага. Паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Шчыры дзякуй вам за кожную малітву, за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Асабліва дзякуем тым, хто на гэтым тыдні знайшоў час і прыбіраў у касцёле, таксама тым, хто дапамагаў расчышчаць тэрыторыю ад снегу. Дзякуем усім, хто сардэчна прымае братоў з пастырскім візітам. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у аўторак 10 лютага успамін святой схалястыкі Панны. У сераду 11 лютага успамін найсвяцейшай Панны Марыі з Люрда і сусветны дзень хворых. Таму ў гэты дзень пасля кожнай святой імшы, пасля імшы на 7:15 і на 18:00 будзе удзяляцца сакрамент намашчэння хворых. У суботу 14 лютага свята святых Кірыла, монаха і Метода біскупа, апекуноў Европы. Таксама святога Валянціна, таксама ў гэты дзень. Прыгадваем, што кожны чацвер з 16 гадзіны да 18 у нашым касцёле адбываецца адарацыя на свяцейшага сакраменту
Сардэчна запрашаем знайсці час, патрываць у Божай прысутнасці, вось пра тое, што мы гаварылі падчас пропаведзі. У наступную нядзелю, 15 лютага, ў нашу парафію завітаюць сёстры з кангрэгацыі дачок міласэрнасці, у народзе шарыткі, і прадстаўнікі вінцэнтынскай марыйнай моладзі, якія распавядуць нам пра аб'яўленні Найсвяцейшай Панны Марыі святой Кацярыне Лябурэ, якія адбыліся амаль 200 гадоў таму ў Францыі, як пра пасланне Багародзіцы, якое актуальна і ў наш час, а таксама пра апостольства цудоўнага медаліка. Таму пасля аб'яў яшчэ ў наступную нядзелю будуць яшчэ нам распавядаць пра гэта. Паволі заканчваецца пастырскі візіт у нашай парафіі. Ужо з вялікай удзячнасцю пра гэта гавару. Яшчэ вось пасля гэтай святой мшы паеду ў гарадок і акалічныя вёскі. Ну і яшчэ на гэтым тыдні мы наведаем тых, хто запісаўся са спазненнем, яшчэ некалькі картачак засталося. Таксама ёсць некалькі картачак, якія запісаліся ў час, але не можам да іх дазваніцца. Вот звоніш, гудок і абрываецца нешта, альбо не ведаю, ці гэта праблема некая з нумарам, ці што. Ёсць некалькі такіх картачак, таму калі хтосьці ведае, што запісваўся ў час, а да яго не пазванілі ўвогуле, то, калі ласка, вярніцеся ў закрыстую. Можа, штосьці, якія справы тэхнічныя нам перашкаджаюць сустрэцца. Ну і прыгадаю, як ужо трэці тыдзень запар, што наш касцёл з'яўляецца касцёлам францішканскім, а гэта значыць, што кожны раз, кожны дзень наведваючы пабожна гэты касцёл, можна атрымаць поўны адпуст згодна з распараджэннем папы Льва XIV, вось праз увесь гэты год, таму што гэты год у касцёле каталіцкім юбілейны, год святога Францішка, 800 год са дня яго смерці якраз прыпадае. І таму пры звычайных умовах, быўшы ў споведзі, у камуніі, памаліўшыся ва ўсіх інтэнцыях папы рымскага, можна атрымаць поўны адпуст, які можам ахвяраваць ці за сябе, ці за душы чысцовыя. Адзін дзень, адзін адпуст. Таму захочам карыстацца з гэтага часу ласкі і прыходзіць у наш касцёл часцей. Шчыры дзякуй вам за супольную малітву. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа. Дякуем Богу. Святый Арханёле Михале, не раджи нас у змаганні, супроть пакусов и пасток злого духа. Будь нам обороной, князю войска небесного, мощи Божией спину века сатану, и ниже злых духов, якие нас будут злых простить. Молюся за Тебе, Беларусь, за Твоих дочок и сынов, как была помеж нами любовь. Я молюся до Бога и прошу.
Цара